Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Вас вітае стадыён Дынамо Юні, дзе сёння матчам паміж Дынамо БДУФК і Новополоцкім Нафтанам працягваецца трэці тур Макслайн жаночай лігі. Цікавае супрацьстаянне нас з вами чакае. Каманда чэмпіён супраць каманды дэбютанта. І тым не менш чакаем мы добрай гульні ад абодвух калектываў і будем з вами атрымліваць вялікую асалоду ад футбола. А сёння чацвер, невялікая колькасць пакуль што заўзятараў на трыбунах, але гэта тлумачыцца лёгка тым, што сёння ўсё ж такі працоўны дзень, усё ж такі 5 вечара, і, магчыма, яшчэ не ўсе паспелі з офісаў ці заводаў прыехаць на сённяшнюю гульню. Але ж будзем пачынаць. Пачнем мы гаворку з тых, хто сёння будзе забяспечваць правільны ход гульні. Пачнем мы з брыгады арбітраў і зазначым, што сёння галоўны рэферы нашай сустрэчы Валянціна Сакаловіч, дапамагаюць ёй Аліна Слуцкая, Крысціна Вайніловіч, чацвёрты рэферы Іван Кавальскі і інспектар нашай сённяшняй гульні Дмітрый Доля. Вось такая судзейская брыгада, якая сёння будзе абслугоўваць гэты матч. Ну а пра склады каманд мы будзем казаць ужо па ходзе гульні. Настройваецца Дынамо БДУФК, настройваецца на гульню і Нафтан. У прынцыпе, вельмі падобна дзяўчаты распачынаюць гэтую гульню, распачынаюць расстаўляцца па футбольным поле. І бачым мы, што рыхтуецца галкіпер мінскай каманды Кацярына Кавальчук. Даўжэй за ўсіх папраўляюць ёй трэнеры экіпіроўку, і будзем мы хуценька пачынаць размаўляць пра сённяшнюю гульню. Што тычыцца вынікаў першых двух тураў, то Дынамо БДУФК у гэтыя стартавыя два матчы згуляла толькі аднойчы, бо тур нумар 2 чэмпіёнкі прапускалі 11 каманд у нашай жаночай лізе, не забываемся мы пра гэтае. Ну а ў першым туры 16 сакавіка дынамаўкі былі мацнейшыя за Гомель. 9-0 скончылася тая гульня на карысць чэмпіёнак. Што тычыцца новапалачанак, то пакуль што здабыць першую перамогу у іх не атрымоўваецца. У першым туры саступілі яны камандзе АБФФ У-19, 1-2 у той сустрэчы быў зафіксаваны лік, і зазначым мы, што Крысціна Паслед зазначылася у той сустрэчы забітым голам, які стаў дэбютным для новапалачанак у Макслайн жаночай лізе. Ну а супраць Гомеля не здолелі перамагчы. Прадстаўніцы Віцебскай вобласці не здолелі ўтрымаць пераможны лік. 1-1 скончылася тая сустрэча. Вікторыя Сідарчук стала аўтаркай забітага гола. Вось такая у нас сітуацыя у чэмпіянаце. Ну а мы хуценька пачнем размаўляць пра склады каманд. Дынамо БДУФК, галоўны трэнер Юрый Малеяў. Юрый Иванович застаўся рулявым мінскай каманды, саступіўшы Владимиру Шындзікаву пост у нацыянальнай зборнай Беларусі. І наступны стартавы склад. Кацярына Кавальчук, галкіпер нумар 12, ужо казалі пра яе у кантэксце сённяшняй сустрэчы. У нас атака Дынамо. Аліна Харашчак спрабавала ў штрафную ўвайсці, не атрымалася гэта зрабіць дакладна, а зараз Яна Арцішэўская да гэтай перадачы не паспявае. Палявыя футбалісткі у бела-блакітных цішотках, дзе больш блакітнага сёння. Гэта Аліна Чарлёнак, нумар 4, Яна Арцішэўская 7, Вольга Капыша, нумар 8, Ганна Сіняўская 10 нумар, Дар'я Манюкова гуляе сёння пад нумарам 17, Зарына Капусціна нумар 21, Ганна Піліпенка нумар 22, Вераніка Калюта нумар 31, Аліна Харашчак нумар 49 і Дар'я Гаршкова нумар 95. Вось такі стартавы склад ад Дынамо. Ну а мы тым часам звяртаемся да стартавых 11, якія абраў Міхась Аляксандраў, галоўны трэнер Новополоцкага Нафтана. І вось такі склад ад каманды з Віцебскай вобласці. Александра Прыходька, галкіпер нумар 1. У полі дапамагаюць Аліна Бабко
под нумаром 3, Карына Станкевич нумар 4, Кристина Паслет нумар 6, Илона Леонова нумар 11, Виктория Сидорчук 13 номер, 14 Марина Косникова, номер 23 Дарья Личманова, номер 31 Яна Тиханович, номер 44 Софья Немцева и номер 63 Ганна Завадская. Ось такі стартовий склад ад Міхася Александрова. І, да рэчы, што цікава, нягледзячы на тое, што мае Нафтан сваю акадэмію, мае у ёй жаночае аддзяленне, але ж ніводная футбалістка ў стартавым складзе не з'яўляецца выхаванкай наваполацкай каманды. Затое ёсць цэлы шэраг футбалістаў, якія з'яўляюцца у нас выхаванкамі з дзюшар горада Пухавічы ў Мінскай вобласці. І, напрыклад, у апошнім сезоне чэмпіянату да 17 гадоў, скажам мы пра гэта пасля гэтай атакі, як жа зараз Александра Прыходзька ратуе сваю каманду, добра дзейнічае на выхадзе. Ну, а чэмпіёнкам літаральна міліметраў не хапае для таго, каб стварыць сапраўды небяспечны момант каля варот суперніц. Сустракаліся ў апошнім сезоне каманды з Наваполацка і Пухавічаў, кажучы, напрыклад, у кантэксце выхаванак акадэміі з Мінскай вобласці, якія гуляюць у складзе наваполацкай каманды. І ў апошняй сустрэчы, напрыклад, Крысціна Паслет адзначылася чырвонай карткай. Вось такое вось дасягненне са знакам мінус, але цяпер яна ў Наваполацку. Тым часам Дынама разгортвае сваю атаку, левы край у нас актыўнічае, і Вольга Капыша адпраўляе мяч на сетку варот суперніц. Рыхтуецца Александра Прыходзька увесці мяч у гульню. І будзем мы сачыць за дзеяннямі расійскай абаронцы варот. Пайшла перадача наперад. Выйграюць паветра блакітна-белыя. І Дынама сваю атаку будзе разгортваць. Гэта Зарына Капусціна. Перадача наперад. Выйграе тут барацьбу абаронца наваполацкай каманды і зноў жа адпраўляе мяч бліжэй да валоданняў Кацярыны Кавальчук. Магчыма, пакуль што складана чэмпіёнкам увайсці ў тэмп гульні пасля тыднёвага перапынку. Ёсць пэўныя у нас такія моманты, якія накладаюцца на колькасць каманд. Пакуль што закід у штрафную. Зноў жа на Аліну Харашчак мяч ідзе, але ж не даходзіць да яе Капыша. Перадача на Харашчак. Прапускае мяч Аліна, але робіць гэта на суперніцу. Зноў жа Капыша. Цягне мяч пад прэсінгам. Дар'я Лічманова добра там адпрацоўвае супраць 8-га нумара Дынама. Перадача наперад, але ж не паспявае яе партнёрка, не паспявае Крысціна Паслет, пра якую мы сёння ўжо неаднаразова узгадвалі. Рыхтуецца Дынама БДУФК выканаць закід з-па-за межаў поля. Ну і узгадаўшы тое, што наваполацкі Нафтан гэта дэбютант нашага жаночага першынства, можам мы зазначыць, што сёння гістарычная першая сустрэча паміж камандамі. Ну а навапалачанкі сталі другім прадстаўніком Віцебскай вобласці. Ёсць у нас футбольны клуб Віцебск, і цяпер, як і ў вышэйшай лізе мужчынскай, прадстаўлена Віцебшчына двума клубамі і ў жаночым чэмпіянаце. 7 хвілін у нас ужо сышло ў гісторыю, 0-0 на табло, але пакуль што чэмпіёнкі больш актыўныя, па сутнасці без момантаў. І адзінае, што мы можам узгадаць, гэта выхад Харашчак 1-1 за Прыходзька, калі галкіпер была ўсё ж такі мацнейшая, была спрытнейшая. Але ж у гульні з Дынама БДУФК трэба трымаць канцэнтрацыю на працягу ўсіх 90 хвілін, бо гэтая каманда
вельмі вопытная не толькі па беларускіх мерках, але і па мерках выступаў у еўракубках, і можа з кожнай памылкі наш чэмпіён знайсці гол у вароты суперніцы. Тым часам сыходзіць мяч па-за межы поля, аут на карысць новапалачанак, і будзем глядзець мы за тым, як скарыстаюцца яны гэтым стандартам. Пайшоў закід наперад, і зноў жа аут на карысць Нафтана. Выконвае гэты стандарт футбалістка з Узбекістана Марына Коснікава, але ж не атрымліваецца яе дакладна аддаць перадачу на партнёрку. Чарлёнак адгулялася на Зарыну Капусціну. Капусціна тым часам край атакі змяняе. Капыша. Падача ў штрафную, выйграюць там паветра новапалачанкі, але ж Гада Піліпенка на падборы дзейнічае, захоўвае мяч для Дынама, і Гаршкова гуляе на адну са сваіх партнёрак. Закід ад, калі не памыляюся, Зарыны Капусцінай, і Александра Прыходзька зноў жа уступае ў гульню. Пакуль што не бачым мы Нафтан у атакуючым кампаненце, але ж трэба зазначыць, што не будзе много момантаў у новапалачанах. Магчыма, зараз нешта атрымаецца знайсці, але ж Кацярына Кавальчук першая на гэтым мячы. А мы з вами скажам пра тое, што у Дынама БДУФК ў сённяшнім матчы даволі кароткая лаўка запасных, прычым усе дзяўчаты у нас, якія на ёй знаходзяцца, нарадзіліся ў 2004 годзе і пазней. Вось такая у нас маладая дынамаўская змена. Падача ад Капышы, не праходзіць яна, і першы вуглавы зарабляе Дынама на сваю карысць. Рыхтуецца стандарт. Тым часам карэктуе дзеянні футбалістак Валянціна Сакаловіч. Калюта адпраўляе мяч у штрафную, прымае там яго Харашчак, але ж у становішчы па-за гульнёй знаходзілася нападаючая, і не атрымалася ў Аліны нічога з гэтай атакі стварыць. Вось такая у нас цікавая дынамаўская атака адбылася. Тым часам і зараз Харашчак перахапляе мяч у суперніцы. Яго прытрымлівае і аддае перадачу на Дар'ю Манюкову. Гаршкова адгулялся з Капусцінай, зноў жа Гаршкова. Манюкова. Харашчак. Перадачу ў бок Капышы, але ж падвёў Вольгу хатні газон Дынама Юнія. Не вельмі дакладна мяч адскочыў, і цяпер Александра Прыходзька будзе выконваць удар ад варот. Ну а мы нагадваем, што з гэтага сезона атрымала жаночая ліга тытульнага спонсара, тытульнага партнёра, букмекерскую кампанію Макслайн, і з гэтай нагоды у галоўнага партнёра нашай жаночай лігі праводзіцца акцыя. 22% далучаецца на лік гульца пры кожным папаўненні рахунку. Але ж трэба зазначыць, што азартныя гульні — гэта справа кожнага, нікога не заклікае гуляць, нікога не заклікае рэгістравацца, але ж як даведку, як нейкую інфармацыю мы вам гэта і кажам. Ну а тым часам Дынама сваю атаку зноў жа разгортвае, спрабуюць пазіцыйна бела-блакітныя стварыць небяспеку каля варот новапалачанак, але ж бачым мы, што вельмі пільна адпрацоўваюць у абароне футбалісткі з Віцебскай вобласці, і нават расстаўляюцца па схеме 5-4-1. Закід наперад тым часам. Соф'я Немцава там адзінай нападаючы застаецца, але ж не чапляецца яна за гэты мяч, і не атрымліваецца разгарнуць атаку сваёй каманды ў расіянкі. Зноў жа Дынама спрабуе на 13-й хвіліне стварыць небяспеку каля варот суперніц. Гэта Піліпенка і Ганна
зарабляе вуглавы для сваёй каманды. Другі вуглавы у нашай сённяшняй сустрэчы і будзем сачыць за падачай. У штрафную не атрымліваецца зноў жа ў Дынама удар. І цяпер ужо на падборы добра дзейнічаюць футбалісткі новаполацкай каманды. Разганяецца іх атака. І будзем глядзець мы за тым, што прыдумаюць госці нашага сённяшняга матча, але гаспадыні хутка вяртаюць валоданне сабе. Гаршкова на Манюкову гуляе, і па першых хвілінах зазначым мы тое, што Ганна Піліпенка не вельмі заўважная у сённяшняй гульні. Усё ж такі капітан Дынама, адна з лідарак нашай нацыянальнай зборнай, гэта тая футбалістка, якая у маладым складзе Дынама можа зрабіць розніцу. Ну а мы тым часам будзем сачыць за адной са шматлікіх атак чэмпіёнак. Закід наперад! Удар ад Арцішеўскай і гучыць свісток Валянціны Сакаловіч ляжыць на газоне. Аляксандра Прыходька, зноў жа яна ратуе сваю каманду ад прапушчанага гола. Патрэбная тут дапамога медыкаў, і даволі сур'ёзна сутыкнулася Арцішеўская з галкіперам Нафтана. Ну а трэба зазначыць, што на лаўцы запасных знаходзіцца Ксенія Цярэшчанка з галкіпераў, дзяўчына 2008 года нараджэння. І вось так, насамрэч, самі сабе могуць дзяўчаты стварыць праблемы такімі вось стыкамі. Ну а мы будзем глядзець за тым, што далей будзе адбывацца, ці здолее Прыходзька гульню працягнуць. Хаця, здаецца, Арцішеўская там ужо рабіла ўсё для таго, каб не траўмаваць суперніцу. Ну а мы будзем чакаць аднаўлення нашага матча. Трэба зазначыць, што ёсць у складзе наваполацкай каманды дзяўчаты, якія гульні з Дынама ведаюць як свае 5 пальцаў. Напрыклад, тая ж Карына Станкевіч, якая у мінулым сезоне была футбалісткай Мінска, які да апошняга дынамаўкам не дазваляў дайсці да чэмпіёнства, нават спатрэбіўся, ці не першы ў гісторыі Макслайн жаночай лігі, залаты матч. Ну а тым часам наваполацкая каманда ў нас у атацы. Немцава добра прыбірае Піліпенка, дае перадачу на Завадскую, футбалістку, якая ў мінулым сезоне абараняла колеры Віцебска. Але ж Дынама барацьбу выйграе. Арцішеўская адгулялася на партнёрку, атрымала адваротную перадачу. І зноў жа Нафтан вымушаны выбудоўваць свае абарончыя рэдуты. Зноў жа нават не 5, нават 6 абаронцаў у навапалачанак. Перабудоўваецца схема з 5-4-1 у 6-3-1 і перахоп ад Нафтана. Зноў жа атака, і Яна Ціхановіч у нас паскараецца. Яна Ціхановіч аддае перадачу на партнёрку, але ж Дынама зноў жа гуляе уважліва ў абароне. І пакуль што Кацярыну Кавальчук мы ў гульні па сутнасці не бачылі. Зноў жа Дынама намаганнямі Капышы пераводзіць мяч на палову поля Нафтана. Піліпенка спрабавала пяткай скінуць на партнёрку, не атрымалася. Нафтан перахапіў, але ж вось праз такія кароткія перадачы ледзь не памыліліся футбалісткі наваполацкай каманды. Кавальчук, ну хоць так яна сёння ў гульню уступае. І ў нас падыходзіць да сканчэння 17-я хвіліна, пакуль што 0-0, ну а Нафтан вельмі уважліва абараняецца. Вось так, адбіваючы мяч наперад. Гэта, дарэчы, была Карына Станкевіч, тая самая, якая апошні сезон яшчэ была футбалісткай Мінска, які паспеў у Дынама у апошнім сезоне адабраць суперкубак. У гэтым годзе бела-блакітныя сабе трафей ужо
вярнулі. Ну, а чэмпіянат і кубак засталіся за Дынама БДУФК, але ж зазначым гістарычную падзею апошняга сезона, што першы за ўсю гісторыю існавання бела-блакітных трафей, які быў разгуляны на Беларусі, узялі не яны. Вось такая у нас цікавостачка. Арцішеўская. Много прасторы ў Яны, яна падае, Харашчак там не паспявае да мяча. Для добрага удару дабегчы, але ж захоўвае яго ў гульні і выпускае па-за межы поля пасля. Рыхтуецца Нафтан выканаць падачу з-па-за межаў поля. І пакуль што вельмі ўпэўнена трымаецца абарона новапалачанак, хаця не без праблем. Капыша. У Дынама тым часам першая футбалістка ідзе ў зону размінкі. І, магчыма, ўжо ў перапынку будзе Юрый Малеяў нешта прыдумляць для таго, каб узламаць усё ж такі гэтую абарону ў стылі Атлетыка Мадрыд. Але ж пакуль што ў нас толькі 19-я хвіліна падыходзіць да свайго сканчэння, і пакуль Дынама нічога з Нафтанам зрабіць не можа. Хаця былі два перспектыўных выхады, але ж не атрымалася ў Дынама забіць. Пайшоў мяч наперад. Ну, а мы зазначым, што тур у нас сёння ўжо паспеў распачацца, і наша з вами сустрэча ўжо далёка не першая. АБФ У-19 о 14 гадзіне распачыналі свой матч з брэсцкім Дынама. Там пераможца выяўлены не быў. 0-0 у гэтым матчы пабачылі заўзятары і аматары футбола. У другім гульнявым слоце у нас былі ўсё ж такі каманды рознага ўзроўню, Гомель і Мінск, і гараджанкі былі мацнейшыя за сваіх суперніц за лікам 0-16. Прайгралі гамельчанкі свой хатні матч, і, напрыклад, Міраслава Зубко у той сустрэчы аформіла 5 забітых мячоў. Ну, а тым часам новапалачанкі мячом валодаюць. Перапасоўка прыводзіць да парушэння правілаў ад Дынама БДУФК і да стандарта на карысць новаполацкай каманды. У прынцыпе, адна з самых нізавых каманд нашага чэмпіянату па выніках першых двух тураў. Мала забіваюць, мала прапускаюць футбалісткі з Віцебскай вобласці. І пакуль што сваё вось гэтае рэзюмэ яны апраўдваюць. Усё ж такі радасна з таго, што новая каманда на нашай футбольнай мапе не стала хлопчыкам для біцця. Усё ж такі новапалачанкі здолелі сабраць моцны склад. Ну, а тым часам Харашчак у нас з мячом. І вось нават лідару нашага чэмпіяната бой даюць гэтыя дзяўчаты. Ну, а у перадапошняй атакі Дынама трэба выдзеліць Гану Сіняўскую, якая гэтую атаку па сутнасці стварыла. Арцішеўская не здолела мяч утрымаць, перахапілі яго новапалачанкі, але ж перахапілі, а мячом дакладна не скарысталіся. Манюкова з Гаршковай адгулялася. Зноў жа Манюкова. Чарлёнак адкрываецца пад перадачу ў гэтым трохкутніку, але ідзе пас на Капышу. Вольга з мячом, зноў жа Манюкова. І праз галкіпера дзейнічае Кацярына Кавальчук. Як лібера зараз гуляе і аддае перадачу далей на Гаршкову. Піліпенка, скидка на Арцішеўскую. Арцішеўская, не вельмі добрая пазіцыя для таго, каб біць, але прабівае Яна і прабівае
ну зусім недакладна. Па-за межамі створу і па-за межамі шансаў на гол. Але фіксуем мы, што Ганна Піліпенка у нас дапамагае камандзе стварыць небяспечны момант. Казалі мы пра тое, што не вельмі капітан заўважная у сённяшнім супрацьстаянні, але ж вось паціху, але Піліпенка выходзіць з цені. Тым часам новапалачанкі сваю атаку разгортваюць. Перадача ў бок Немцавай не праходзіць. Ціхановіч на Завадскую, не атрымліваецца гэта перадача. І Дынама БДУФК спрабуе апусціць мяч на зямлю, перахапіць і сваю атаку ўжо разгортваць, але новапалачанкі працягваюць мячом валодаць, і вось толькі на гэтым сканчваецца заход гасцей на палову поля чэмпіёнак, і сканчваецца ён не так, як Нафтан сабе гэтае прадстаўляў. Сканчваецца ён аўтам на карысць Дынама. Ну а магчыма, зараз мы будзем назіраць дубль 2, бо не ўтрымаўся мяч у нагах у чэмпіёнак, і тым часам зноў жа Дынама мяч перахапляе. Калюта на Манюкова адгулялася, тая гуляла ў бок Капусціна, але ж Харашчак паспела да мяча. І што тычыцца 49-го нумара Дынама БДУФК, то такое пачуццё, што на ўсіх пазіцыях сёння мы яе пабачылі, акрамя пазіцыі галкіпера. І зноў жа Александр Прыходзька нас выходзіць з варот, мяч забірае і не дазваляе Дынама нічога стварыць. 25-я хвіліна у нас з вамі ідзе, і новапалачанкі трымаюць стартавае 0-0, але ж такое пачуццё ўсё больш складана становіцца. Нафтан ўсё ж такі знаходзіць раз за разам дынамаўскі гэтыя брэшы у абароне, але ж пакуль што німі не карыстаюцца. Закід наперад ад Коснікавай з-па-за межаў поля. Манюкова мяч апрацавала на Гаршкову, адгуляла, ну а тая назад на Кавальчук дзейнічае. Харашчак. Жорсткавата такое пачуццё. Прымае мяч 49-й нумар Дынама. Манюкова. Капыша. Перадача на Арцішэўскую. Арцішэўская спрабуе сабе на ход пракінуць, але ж там Коснікава да апошняга адпрацоўвае, дапамагае партнёрцы і перахапляе зараз Нафтан гэты мяч. Ну, канчаткова перахапіла яго Ілона Леонова. Гаршкова адгулялася на Харашчак. Зноў жа Гаршкова. Манюкова. Капыша. Яна Арцішэўская спрабуе адкрыцца разам з Ганнай Піліпенка. Піліпенка мяч атрымлівае. Перадача на Арцішэўскую. Трэба Яне прастрэльваць. Яна гэта робіць, але ж не ідзе. У нас справа да удара. Піліпенка за мяч змагаецца. Выйграюць гэтую барацьбу. Здавалася б, новапалачанкі, але ж Дынама перахапіла зноў жа мяч і сваю атаку зноў жа спрабуе разгарнуць. Закід у штрафную ад Зарыны Капусціна, і Ганна Завадская яго спыняе. І працягваюць у нас чэмпіёнкі мячом валодаць. Тым часам трэба зазначыць, што амаль 300 заўзятараў сочаць за нашай трансляцыяй на YouTube-канале «Жаночы футбол Беларусі». І будзем мы глядзець за яшчэ адной атакай Дынама. Чарлёнак аддае перадачу на Манюкову. Манюкова далей на Арцішэўскую. Не ўсё пакуль у Яны атрымліваецца. Зноў жа Манюкова. Кавальчук не ўключае ў гэтую атаку, а сама дае недакладную перадачу. Немцава
Адгулялся на партнёрку, але ж дынамаўкі мяч перахапілі. Адліна Чарлёнак адпрацоўвае у абароне дакладна. Гаршкова. І гэта за рынак Капусціна. Закід наперад. Недакладная скидка ад партнёркі. Калюта там спрабавала адкрыцца пад гэтую перадачу. І будзем глядзець за дзеяннямі Яны Арцішэўскай. Арцішэўская мяч у штрафную адпраўляе. Барацьба за яго. Выйграюць яго у выніку новапалачанкі. Але ж в гэты выйграны мяч адпраўляць яны па-за межы поля. Яшчэ адзін закід у бок Сіняўскай. Сіняўская прабівае па варотах. Прыходзька ратуе. Але ж не вельмі дакладная скидка ад абаронцаў. Арцішэўскай дакладна на нагу. І вось цяпер мы можам адзначыць, што Дынама БДУФК мела 100% галявы момант, але галкіпер новаполацкай каманды сказала Ганне Сіняўскай не на гэтую падзею, на гэты удар, але ж вельмі блізкае было Дынама для таго, каб лік у гэтай сустрэчы адкрыць. Манюкова знаходзіць перадачу Вольгу Капышу. Та мяч прытрымлівае. Прыбірае суперніцу вось такім фінтом. Адпраўляе мяч у штрафную, але ж не вельмі моцна. Чарлёнак прабівае, і Прыходзька зноў жа ратуе сваю каманду, нягледзячы на рыкашэт. Але пакуль што па сутнасці цягне новаполацкую каманду расійская галкіпер. Дынама ўсё актыўней і актыўней цісне на вароты Нафтана, але ж пакуль што спраўляецца з гэтым ціскам футбалісткі новаполацкай каманды. Будзем глядзець за наступнай атакай. І яна перарываецца памылковай перадачай. Нафтан гэтак жа сама адказвае Дынама. Піліпенка, летні ў штрафной. Ганна, скидка, але ж завадская. Там першая на мячы, дынамаўкі на падборы. Капусціна прабівае па варотах, але ж зноў жа Аляксандра Прыходзька. Ураджэнка яна горада Краснагорск, што ў Маскоўскай вобласці, і з'яўляецца выхаванкай таксама падмаскоўнага клуба, падмаскоўнай акадэміі «Майстар Сатурн». У яе складзе яна знаходзілася з 2021 па 2024 год і 33 матчы правяла у моладзевай жаночай лігі Расіі. 13 гульняў на 0 у гэтай абаронцы варот. І бачым мы, што пакуль што маладую расійскую брамніцу не могуць прабіць чэмпіёнкі Беларусі. Завадская. Няўдалая перадача ад 63-го нумара новаполацкай каманды. А тым часам у нас першая замена рыхтуецца у складзе Дынама БДУФК. Казалі мы пра магчымае нешта ў перапынку, але ж Юрый Иванович Малеяў не дачакаўся 45-й хвіліны. Тым часам Прыходзька мяч у нас у рукі забірае. І рыхтуецца у нас з'явіцца на поле Віолета Вацура. 33 нумар на яе цішотцы. І бачылі мы яшчэ Ілію Ціхамірову. На броўцы вось вяртаецца яна. І адразу падвойная замена у складзе Дынама БДУФК. Арцішэўская пойдзе у нас адпачываць. Усё ж такі бачыць Юрый Иванович, што не ўсё атрымліваецца у 7-го нумара. І Віолета Вацура у нас з'явіцца на футбольным полі. Адна з тых футбалістак, якая далучылася да бела-блакітных цягам гэтай зімы. Капыша, Арцішэўская, і апошняя магчымасць нешта стварыць у сённяшнім матчы. Арцішэўская цягне мяч, прастрэльвае, але ж перапыняць гэты прастрэл новапалачанкі. І падвойная замена у складзе Дынама БДУФК. Віолета Вацура замест Яны Арцішэўскай у нас з'яўляецца на футбольным полі. І будзем глядзець, замест каго з'явіцца Лія Ціхамірова. Што тычыцца Віолеты Вацура, яна апошнім годам
абараняла колеры АБФФ У-19, а ўзімку перабралася ў Дынама БДУФК. Таксама пайшла адпачываць у нас Вераніка Калюта, замест яе Лея Ціхамірова з'явілася футбалістка, якая далучылася да Дынама перад сезонам 2024, а дагэтуль таксама была адной з футбалістак АБФФ У-19. Выхаванка гомельскага футбола Лея Ціхамірова, што тычыцца Віолеты Вацура, то яна выхаванка футбола Бабруйска. Гуляла яна за моладзевыя каманды бабруйчанкі, Лея Ціхамірова гуляла за гомельскія моладзевыя каманды, потым абедзве дзяўчыны перайшлі у дзяржаўнае вучылішча алімпійскага рэзерва, якое таксама мае жаночую каманду у моладзевых першынствах. Но у нас тым часам невялічкая паўза ў гульні ўзнікла. Было сутыкненне з Харашак, адной з футбалістак Нафтана, Чарлёнак. І ўсё ж такі да Гаршковай мяч даходзіць. І дынамаўкі спрабуюць далей атаку разгарнуць. Не атрымліваецца гэтага зрабіць. Перахапляюць мяч новапалачанкі. І зноў жа Дынама БДУФК вяртае сабе валоданне. 35-я хвіліна і нетыповая для чэмпіёна 0-0 на табло. Пакуль што дэбютанткі нашага чэмпіяната глядзяцца вельмі упэўнена. Гаршкова на Манюкову гуляе. Тая на Капышу і ось так знешнім бокам нагі спрабуе Вольга Капыша мяч у гульні захаваць, але ж не атрымліваецца гэтага зрабіць у 8-га нумара Дынама БДУФК. Тым часам новапалачанкі будуць сваю атаку распачынаць. І толькі казалі мы пра тое, што будуць распачынаць, а яны яе ўжо сканчваюць. Аут на карысць Дынама БДУФК быў у нас прызначаны, і тым часам Дар'я Гаршкова прытрымлівае мяч, дае на партнёрку. Гэта Зарына Капусціна, тая далей на Чарлёнак. Чарлёнак наперад. І зноў жа становішча па-за гульнёй фіксуецца. Скажем так, лайнсвумен, усё ж такі жаночая у нас сёння брыгада ў полі працуе. І Ганна Сіняўская не здолела атрымаць яшчэ адзін шанец забіць гол у вароты суперніц. Ну, а у нас тым часам мяч адпраўляецца наперад. Новапалачанкі яго прытрымліваюць, але ж на такіх далёкіх перадачах мы нікуды далёка не паедзем. Капыша. Манюкова. Адгулялася з Дар'яй Гаршковай. Гаршкова на Піліпенка. І тая на Зарыну Капусціну. Капусціна прытрымала мяч, адгулялася на Піліпенка. Піліпенка падае ў штрафную, і зноў жа Прыходзька. Надзейнічае, не дазваляе Ціхаміравай з мячом сустрэцца. І будзем глядзець мы за тым, як расійская галкіпер будзе уводзіць мяч у гульню. Барацьба за гэты мяч сканчваецца тым, што спрабуе Нафтан сваю атаку разгарнуць, але ж Дар'я Гаршкова тут вельмі уважліва сочыць за перадачай. Яшчэ адна футбалістка, дарэчы, у блакітнай цішотцы размінаецца у нас. І, магчыма, яшчэ адну замену мы пабачым ужо ў перапынку. Харашак. Ёсць Капыша, якая атрымлівае перадачу. Капыша далей на кагось з партнёрак. Не праходзіць гэты пас на Чарлёнак, і трэба Аліне зараз адпрацоўваць у абароне. І зараз Ганна Піліпенка проста выцарапвае мяч на правах капітана, але ж не захоўвае яго у
межах поля, не захоўвае яго ў гульні. І Марына Коснікава будзе падаваць з-па-за межаў поля. Чарлёнак, Манюкова, Кавальчук, Гаршкова. Зарына Капусціна з мячом. Зноў жа Гаршкова. І такое пачуццё, што назіраем мы зараз тыповы вясенні футбол. Пакуль што даволі складана камандам у атакуючых дзеяннях, што новапалачанкі, якія рэдка з'яўляюцца на палове поля суперніц, што дынамаўкі, якія вось зараз забіваюць у вароты суперніц, і ўсё ж такі адкрываецца лік у нас напрыканцы першага тайма. Вось так за размовамі такое пачуццё, што паспрабавалі мы усыпіць гэтую гульню, а яна нас проста выдзірае з сна, выдзірае з гэтых нулёў, і 1-0 на карысць Дынамо БДУФК становіцца лік на 39-й хвіліне. Не пабачыў я нават таго, хто там пераводзіў гэты мяч у вароты Аляксандры Прыходзька. І будзем чакаць мы словаў дыктара, а пакуль паглядзім за тым, што прывяло ўсё ж такі да прапушчанага новапалачанкамі гола. Усё ж такі не датрымаўся Нафтан. Усё ж такі не атрымалася сысці на перапынак з лікам 0-0. Далёкая перадача. Добры удар, і 1-0 лік у нас становіцца на карысць Дынамо БДУФК. Піліпенка атрымлівае там віншаванне, дарэчы, атрымлівала у гэтым эпізодзе. Так, дакладна, менавіта капітан Дынамо Ганна Піліпенка адпраўляе мяч у вароты суперніц. Вось такая атака сканчваецца голам Дынамо. Зноў жа закід у штрафную. Адбівае мяч Прыходзька. Піліпенка на падборы. Чарлёнак. На Капусціну гуляе. Капусціна на Сіняўскую спрабуе згуляць. І, дарэчы, Ганна Сіняўская — гэта дзяўчына вельмі цікавага лёсу, бо з'яўляецца яна выхаванкай не якога-небудзь вялікага здзюшара ці нейкай вялікай акадэміі. Сама яна родам са Стаўбцоўскага раёну і з'яўляецца выхаванкай мясцовага дзюсаша ў пасёлку Дзіраўная. Таму вось так нават з невялічкіх гарадоў, мястэчак і вёсак можна выбівацца ў чэмпіёнкі Беларусі, ў чэмпіёны. І добра, мы ведаем не толькі прыклад Сіняўскай. Казалі мы і пра дзяўчат, якія выходзілі на замену, але трэба зазначыць і што Ганна Піліпенка далёка не выхаванкай мінскага Дынамо з'яўляецца. Яна такі вось брыльянт брэсцкага футбола. Таму цікава у нас паназіраць за тым, як дзяўчаты з розных гарадоў, з розных мястэчак знаходзяць сябе у жаночай вышэйшай лізе. І, дарэчы, казалі мы пра гэта ўжо на пачатку ў кантэксце Нафтана, што у складзе новаполацкай каманды гуляюць нават выхаванкі пухавіцкага здзюшара. Што тычыцца, дарэчы, працягу гэтай тэмы, то у стартавым складзе новаполацкай каманды толькі адна футбалістка, якая ў мінулым сезоне не проста прадстаўляла нейкую каманду са ступеняў Нафтана, але і ў прынцыпе футбалістка, якая прадстаўляла каманду з Віцебскай вобласці, гэта Ганна Завадская. Ну а тым часам у нас Немцава спрабуе разгарнуць атаку сваёй каманды, атрымала перадачу Завадскай. Можна было б там бегчы і спрабаваць паказаць сваю спрытнасць на фоне дынамаўскіх абаронцаў, але ж прытрымала атаку, пачакала, і гэта, магчыма, стала памылкай. Вацура адгулялася на Сіняўскую. Сіняўская далей на Зарыну Капусціну, футбалістку, якая імя сабе зрабіла у Магілёве. І Аляксандра Прыходзька
будзе уводзіць мяч з-па-за межаў поля. Пайшла перадача ад Прыходзька, але ж Ганна Піліпенка. Першая на мячы. Добра адпрацоўвае яе партнёрка. Сіняўская гэта была. Перадача ў бок Вацура не праходзіць. І зноў жа Сіняўская цяпер ужо захоўвае мяч у поле. Манюкова, таксама футбалістка, якая імя сабе рабіла ў Магілёве. Гаршкова. Прытрымлівае Дар'я мяч. Аддае на Капусціну. І вось здаецца, што пасля замены ўсё ж такі Дынама БДУФК забіла, але ж гульня ў атацы многа весялей не стала. Капыша. Магчыма, нават страціў у весялосці гэты левы край, дзе дзейнічала Яна Арцішеўская. Цяпер там Вольга Капыша разам з Ганнай Сіняўскай і Ліяй Ціхаміравай. Ціхамірава з мячом аддае на Капышу. Сіняўская адкрывае гэты трохкутнік, але ж ідзе перадача на Чарлёнак. Трэба Аліне хутка прымаць рашэнне. Прымае рашэнне, яна вось так прабіць. Але ж ідзе мяч па-за межамі створа. 44-я хвіліна ў нас падыходзіць тым часам да сканчэння. І распачынаецца апошняя хвіліна першага тайма. 1-0 на карысць Дынама БДУФК. І будзем глядзець мы за тым, як Александр Прыходзька будзе ўводзіць мяч у гульню. Моцны закід наперад. Пералятае мяч нават Ганну Піліпенка. І даказвае тое, што няма у яе магніта, які гэтыя мячы прыцягвае, бо часцяком менавіта Піліпенка дагэтуль здымала паветра. Ну, а мы будзем назіраць за яшчэ адной атакай. Хатняй каманды, перахоп ад Нафтана, зноў жа Дынама вяртае сабе валоданне. І зарабляе Аліна Харашчак аут на карысць сваёй каманды. Плюс 1 хвіліна ў нас да асноўных 45 дадаецца Валянціны Сакаловіч. І будзем мы глядзець за першым таймам на працягу 46 хвілін. Тым часам Манюкова мячом валодае. Тут нават Кацярына Кавальчук ужо хацела на пазіцыю трэцяга цэнтральнага абаронцы ўзняцца, але ж усё ж такі Манюкова завалодала мячом. Ціхамірава. Перавод на Чарлёнак. Чарлёнак далей на край, дзе знаходзіцца у нас Капусціна. Капусціна мякка на Харашчак і памыляецца Аліна ў скідцы, але ж мяч за ёй застаецца. Харашчак зарабляе стандарт, і вось толькі зараз гучыць свісток. Валянціны Сакаловіч дапамагае ёй асістэнтка. І у нас вельмі небяспечная сітуацыя напрыканцы першага тайма. Дынама БДУФК зарабляе стандарт, і будзем глядзець, хто ж з дзяўчат пойдзе у нас да мяча. Бачым, што гэта не Піліпенка. І рыхтуецца у нас верагодней за ўсё падача. Бо і Гаршкова ў штрафной, і тая ж Сіняўская, і Віялета Вацура, і яшчэ некалькі прадстаўніц чэмпіёнскай каманды. Падача ідзе, выйграюць паветранага палачанкі. Харашчак, скідка, зноў жа ў штрафную, не атрымліваецца у Гаршковай дакладны удар, і на гэтым у нас падзеі першага тайма сканчваюцца. 1-0, дзякуючы голу Ганны Піліпенка, Дынама наперадзе. І на гэтым мы з вами развітаемся прыкладна на 15 хвілін. Гэты час адпачнуць футбалісткі, адпачнуць арбітры, адпачнуць заўзятары, і вернемся мы на стадыён Дынама Юні прыкладна праз 15 хвілін, каб далей сачыць за футболом.
Мы вяртаемся на стадыён Дынама Юні, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2 супрацьстаяння мінскага Дынама БДУФК і наваполацкага Нафтана. Пасля першай паловы сустрэчы, дзякуючы голу на 39-й хвіліне аўтарствам Ганны Піліпенка, усталяваны лік 1-0. Дзве замены у нас Юрый Малеев правёў у першым тайме. З'явіліся у нас Віолетта Вацура і Лія Ціхамірова на футбольным поле. Вероніка Калюта і Яна Артішэўская у нас пайшлі адпачываць. У Нафтана ніводнай замены ні ў першым тайме, ні ў перапынку не адбылося. Таму распачнем мы гаворку пра склады каманд менавіта з гасцей. Александра Прыходзька, першы нумар, галкіпер навапалачанак. У полі ей дапамагаюць Аліна Бабко, нумар 3, Карына Станкевіч, 4, Крысціна Паслед, 6, Ілона Леонова, нумар 11, Вікторыя Сідарчук, 13, Марына Коснікова, нумар 14, Дар'я Лічманова, нумар 23, Яна Тиханович, нумар 31, Софья Немцева, нумар 44 і Ганна Завадская, нумар 63. Галоўны трэнер Міхась Александраў. Што тычыцца Дынама БДУФК, Кацярына Кавальчук, як у першым тайме, галкіпер нумар 12, Аліна Чарлёнак, 4 нумар, Лія Тихамірова, 25, Вольга Капыша, нумар 8, Ганна Сіняўская, нумар 10, Дар'я Манюкова, 17, Зарына Капусіна, 21, Ганна Піліпенка, 22, Віолетта Вацура, 33, Аліна Харашчак, нумар 49 і Дар'я Ганшкова, нумар 95. Галоўны трэнер Дынама БДУФК Юрый Малеев. Судзейская брыгада у нас прадстаўлена інтэргародняй жаночай брыгадай. Валянціна Сакаловіч з Жодзіна яе узначальвае. Аліна Слуцкая прадстаўляе Маркава і Крысціна Вайніловіч, горад Гродна. Тым часам Дынама у штрафной Нафтана нічога стварыць пакуль што не можа. Удар здалёк ад Капыша, але ж занадта моцна. Іван Кавальскі з Мінска, 4-й арбітр і інспектар сустрэчы у былым вядомы рэферы Дмітрый Доля, горад Гродна. Усіх афіцыйных асобаў мы з вами прадставілі. Засталося толькі пазнаёміцца з тымі, хто далучыўся да нашай трансляцыі ў перапынку. На гэтыя 1,5 гадзіны вашым голасам сённяшняй сустрэчы становіцца каментатар Беларускай федэрацыі футбола Іван Міцкевіч. Усе фармальнасці мы з вами выканалі і можам проста атрымліваць асалоду ад футбола. Вось зараз Вацура магла небяспечны момант стварыць, але не дазволілі суперніцы ёй ўсё ж такі прарвацца да варот. Сіняўская аддае перадачу на Капусціну, Гаршкова, Манюкова. Ёсць магчымасць на Капышу перадачу аддаць, яна і ідзе. І цяпер разам з Вольгай Капышай на край поля дзейнічае Аліна Харашчак. Гаршкова ад Чарлёнак атрымала перадачу. Знаходзіць Дар'я Зарыну Капусціну. А тым часам у нас і некалькі футбалістак Нафтана у зоне размінкі знаходзяцца. Адна з іх новая легіянерка наваполацкай каманды, прадстаўніца Камеруна Летісія Паўла Чедайво. Вось такая у нас легіянерка. Ну а мы хуценька пасля гэтага вуглавога нагадаем лаўкі запасных. Падача пералятае ўсіх. І мы можам хуценька прабегчыся па тых футбалістках, якія ў нас сёння на поле пакуль не з'явіліся. Пачнем з Дынама. Усё ж такі больш кароткая лаўка. Галкіпер нумар 2 у нас Ганна Залетава. Пад 91-м нумарам яна сёння прадстаўлена ў гульні. З палявых футбалістак на поле яшчэ не з'яўляліся Ангеліна Вашчук, нумар 5, Рэната Каліноўская, нумар 6, Александра Тарадуда, нумар 13, Ганна Пуцыковіч, нумар 19. Што тычыцца Нафтана, то тут другі галкіпер Ксенія Цярэшченка, нумар 27, і палявыя футбалісткі Яна Шамкова, нумар 5, Дар'я Маркова, нумар 7, Ірына Палянская, нумар 8, Летісія Паўла Чедайво, нумар 17, Марыя Ралавец, нумар 19,
Камила Расулова, номер 22, Владислава Камінська, 24 номер і Вікторія Полянська, номер 33. Ось такі лавки у нас запасних на сьогоднішній матч у команд. Динамо БДУФК уже одним слотом для замін скористалася. Яшчэ да перапынку Вацура і Тихамірова у нас з'явіліся на футбольным полі. Гаршкова аддае перадачу на Зарыну Капустіну. Тая далей на Аліну Чарлёнак. Спрабуе праз цэнтр згуляць. 4-й нумар Дынамо БДУФК, але там Ганна Завадская. Вельмі надзейна дзейнічае. Манюкова. Перавод на левы край атакі. Капыша. Спрабуе прорвацца по край, не атрымліваецца, зарабляе Вольга толькі аут. Харашчак. Харашчак захоўвае мяч для сваёй каманды. Чарлёнак. Перадачу на Капустіну. Сіняўская. Зноў жа Капусціна. І Дар'я Манюкова сустракаецца з мячом і адпраўляе яго на Вольгу Капышу. Парушэнне правіла у нас з боку новаполацкай футбалісткі. Пакуль без жоўтых картак абыходзіцца Валянціна Сакаловіч, але ж вельмі небяспечны стандарт для Дынамо БДУФК. Зараз прызначаны, добрая кропка для падачы. І паназіраем мы за дзеяннямі чэмпіёнак Беларусі. Трактуецца у нас гэта стандарт. І вось толькі зараз адпраўляецца мяч у штрафную. Выйграюць паветра новапалачанкі. Піліпенка з падбору прабівае не вельмі моцна. І Нафтан вось так на адбой гуляючы адпраўляе мяч на Аліну Чарлёнак. Капусціна. Моцны закід наперад. Спрабуе там зачапіцца за мяч яе партнёрка, але не атрымліваецца гэтага зрабіць. Удар Манюковай. Магілёўская звязка у нас спрабуе згуляць у Дынамо БДУФК, але ж не атрымалася стварыць усё ж такі на 100% небяспечны момант. Прыходзька. Моцная перадача наперад, не праходзіць. Манюкова паназірала, дзе знаходзяцца суперніцы, дзе партнёркі, і аддала перадачу на Кавальчук. Тая моцным пасам знайшла Зарыну Капустіну. Чарлёнак. Ганна Піліпенка з мячом. Моцны закід ад капітана і ледзь не праходзіць. Небяспечная перадача, але ўсё ж такі Карына Станкевіч на правах ужо новаполацкага капітана гэтую перадачу перарывае. І вось у нас такая, ведаеце, такі вось катаеўскі сцэнар. Два капітаны сышліся, але ж нічога небяспечнага з гэтага сыходу мы не пабачылі. Яшчэ адна спроба Дынамо БДУФК разгарнуць атаку. Сканчваецца парушэннем з боку Ганны Сіняўскай. І супаковыя дзяўчат. Валянціна Сакаловіч, Станкевіч, моцная перадача наперад. Там Дар'я Манюкова корпусам мяч прыкрывае, гуляе на Капусціну. Дар'я Гаршкова. Далей знаходзіць партнёрку. І Дынамо зараз спрабуе левым краем зноў жа разгарнуць атаку. Капыша. Капыша мяч у гульні не захоўвае. І гэта аут на карысць Нафтана. 54-я хвіліна у нас падыходзіць да сканчэння. Вось новапалачанкі шанец атрымліваюць на добрую атаку, але ж Дар'я Манюкова зноў жа уважліва дзейнічае. Здолела нападаючая Нафтана прайсці Дар'ю Гаршкову, і зараз ледзь не памылілася, дарэчы, Кацярына Кавальчук. Але ж вытрымала прэсінг, аддала перадачу на партнёрку. А тым часам знаходзіцца ў нас у становішчы па-за гульнёй. Футбалістка у белай цішотцы. Была на вастрые атакі зараз Дар'я Лічманова, расійская футбалістка. І будзем глядзець мы за
тым, як Дынама будзе пачынаць гульню пасля гэтай атакі. Гаршкова. Пайшла далёкая перадача наперад. Новапалачанкі адбіваюцца. І будзем глядзець мы за яшчэ адной спробай Дынама БДУФК ўсё ж такі давесці гэту атаку. Як мінімум да ўдара. Але ж уключаецца ў наступ нават Манюкова. І вось зараз даходзіць мяч да Александра Прыходзька, але ж забірае яго надзейна ў рукі галкіпер новаполацкай каманды. Тым часам у нас з вами 56-я хвіліна і дагэтуль 1-0 на карысць Дынама БДУФК. Добра зараз гуляла Дар'я Гаршкова і захавала мяч для сваёй каманды. Чарлёнак. Пайшла перадача на Капустину. Капустина, пропускаючы Тихомирова, адпраўляе мяч на Піліпенка. Так, далей спрабуе знайсці разгортванне атакі. Мяч ужо на левым краі, ужо традыцыйным для Дынама. Аліна Харашчак. Піліпенка. І будзем глядзець мы за яшчэ адной спробай Дынама. Вось зараз да Капусціна мяч даходзіць. У штрафной Капусціна. Прастрэл, удар у бок ворот, але ж блакуецца адна спроба, другую адбівае Прыходзька, і з трэцяй пападае Дынама у папярэчыну. Вельмі блізка было зараз да забітага гола з боку бела-блакітных, але ж усё ж такі не атрымалася. Все ж таки вышэйшыя эмоцыі зараз згулялі за новапалачанак. Ну а тым часам 58-я хвіліна, і Александра Прыходзька будзе мяч уводзіць ад сваіх ворот. Адпраўляецца мяч у бок Дар'і Манюковай. І дынамаўкі будуць разгортваць зноў жа пазіцыйную атаку. Капусціна адпускае мяч па-за межы поля. І гэта аут на карысць. На карысць новапалачанак. Сочым далей за спробамі каманд разгарнуць атаку. І цяпер зноў жа Дынама на мячы. Зноў жа Дынама будзе спрабаваць ствараць небяспеку. І гэта Дар'я Гаршкова. Капусціна на Тихомирову згуляла. І зноў жа на левы край пайшоў мяч. Зноў Манюкова. Перавод на Капусціну. Капусціна за гэты мяч чапляецца, але прайграе барацьбу двум суперніцам. І будзе ў нас Дынама выконваць падачу з-па-за межаў поля. Сіняўская. Гаршкова. Манюкова. Зноў жа левы край уключаны. Там Вольга Капыша. Капыша перавод на Чарлёнак. Капусціна. Мяккавата, але знайшла Дар'ю Гаршкову. Манюкова. Яе цёзка, дарэчы. І у нас вось так атрымліваецца, што у лініі абароны Дынама менавіта ў цэнтры гэтай лініі дзве Дар'і. І вось зараз новапалачанкі мяч перахапляюць, але ж Дар'я Гаршкова перамагае
у барацьбе Вікторыю Сідарчук, адну з лідарак апошнегадовага брэсцкага «Дынама», але ж Сідарчук узімку вырашылася на пераезд праз усю Беларусь. Ведаеце, калісьці, калі я не памыляюся, брэсцкае «Дынама», можа быць, і рух, хтосьці з праекту Александра Зайцева лётаў у Віцебск на самалёце, але ж для Вікторыі Сідарчук, як і для Аліны Бабко, якая таксама перабралася з Брэста, верагодней за ўсё, гэтая опцыя была недасягальная. Ну а тым часам у нас яшчэ адзін вуглавы, ці як можна дадаць сінонімаў кутавы, кутні і ўсё іншае. Падача у штрафную, удар Чарлёнак, і ідзе мяч па-за межамі створа. Рыхтуецца Александра Прыходзька мяч у гульню ўвесці. Глядзім далей за тым, што будзе спрабаваць стварыць Нафтан. Вацура і Дынама ў сваёй атацы. Ёсць колькасны перавес, але ж Віалета Вацура сама спрабуе зацягнуць мяч у штрафную, аддае перадачу на Ціхамірова. Ціхамірова далей спрабуе знайсці Піліпенка, але ж не атрымліваецца гэтага зрабіць. Вось і камбінацыйны футбол бачым мы ад Дынама БДУФК. Тое, чаго мы чакалі ад чэмпіёнак на працягу ўсёй гульні, але ж бачым мы гэтыя самыя камбінацыі толькі на пачатку другой гадзіны. Запусцена. Піліпенка адгулялася на Сіняўскую. Сіняўская ў штрафную. Завадская выбівае дакладна на Піліпенка. Чарлёнак можа Алінай прабіць, што і робіць. Сідарчук няўдала выносіць мяч. І Гаршкова на Манюкову гуляе. Далей працягваем мы сачыць за разгортваннем атакі. І у нас аут на карысць Нафтана прызначаецца. Патрапіў мяч у бакавога рэферы, але ж гэта ў нас лічыцца тым, што мяч па-за межы поля сышоў. Гучыць свісток. Валянціны Сакаловіч, парушанае правіл супраць Вікторыі Сідарчук. І будзе стандарт на карысць Нафтана. Карына Станкевіч каля мяча, будзе капітан выконваць гэты штрафны. Моцны закід, адрасатам якога была зноў жа Сідарчук. І яшчэ адзін стандарт для новапалачанак. Цяпер гэта аут. Паглядзім, як Нафтан скарыстаецца ім. Не вельмі добра карыстаецца, бо аут цяпер ужо на карысць Дынама БДУФК. Пайшоў закід у бок Харашчак, але перарываць гэтую атаку традыцыйным дынамаўскім левым краем новапалачанкі. Ну, а мы глядзім за яшчэ адной спробай Дынама. Гаршкова. Як мінімум, дынамаўкі пакуль што выконваюць мінімальную задачу для таго, каб набраць 3 пункты ў сённяшнім матчы. Яны забілі на 1 гол больш за суперніц. Але у нас з вами яшчэ 26 хвілін асноўнага часу. Яшчэ некалькі арбітр дадаць. І ёсць у новапалачанак яшчэ шанец пакусаць чэмпіёнак Беларусі, пра што мы ўжо неаднаразова казалі, пра рэгаліі Дынама БДУФК. Ну а тым часам закід у бок Аліны Харашчак. Закід даволі моцны і не паспявае 49-й нумар да гэтага мяча.
Распачаў Нафтан сваю атаку. Але ж не атрымалася ў немцаў з мячом сустрэцца. Манюкова яе перагуляла. Аддала Дар'я перадачу на партнёрку. Гэта Чарлёнак. Ад Вольгі Капыш яна атрымала перадачу, дарэчы. І будзем глядзець за дзеяннямі цяпер ужо Зарыны Капусцінай. Сіняўская. Сіняўская, як жа аддае, яна прыгожа наперад, але не чытае Лея Ціхамірава гэтую ідэю. І сканчваецца у нас добрая перадача, добрая па задумцы, ударам ад варот. Аляксандра Прыходзька будзе гэты стандарт выконваць. Цягне пакуль што з заменамі трэнерскі штаб наваполацкай каманды, але ж адпраўляецца у нас камерунская легіянерка на лаўку з зоны размінкі. І, магчыма, Летісія Паўла Чедайво з'явіцца ў нас на футбольным полі у адну з будучых паўз. Паглядзім мы на гэтую футбалістку, якую толькі нядаўна Нафтан падпісаў. Ну а тым часам Дынама ў сваёй атацы закід у бок Харашчака, але ж зноў жа Аляксандра Прыходзька вельмі надзейна дзейнічае у сваёй брамніцкай і мяч у рукі забірае. Адпраўляецца мяч наперад ад галкіпера Манюкова. І ледь не 100% падбораў сёння за абаронцамі Дынамо БДУФК. Капусціна. Капусціна, не вельмі ўдалая перадача, але адскок у бок Чарлёнак. Зноў жа Капусціна. Сіняўская. Сіняўская адгулялася на Гаршкову. Тая далей Манюкову знаходзіць. І зноў жа левы край. Капыша. Падача. Прыходзька выходзіць, пералятае праз мяч. Капусціна. Але ў Віолеты Вацура зараз удар не атрымліваецца. Вельмі небяспечна было каля варот Нафтана. Яшчэ адна падача. Выходзіць галкіпер і, выносячы яшчэ адну са сваіх партнёрак, выносіць мяч па-за межы поля. Аут на карысць Дынамо БДУФК. І працягваецца атака бела-блакітных. Капусціна. На Гаршкову. Зноў жа Капусціна. І рыхтуецца у нас Чедайво з'явіцца на футбольным полі. Летісія Паўла Чедайво. 17-й нумар на яе цішотцы. Ну а тым часам Дынамо БДУФК ужо ў брамніцкай гэтай перадачы раздае, але да удара справа не даходзіць. Сідарчук аддае перадачу не вельмі дакладна і выходзіць мяч па-за межы поля. Софія Немцева у нас ідзе адпачываць. З'яўляецца на полі Паўла Летісія Чедайво. Футбалістка, як мы ўжо казалі, з Камеруна. Нарадзілася яна ў горадзе Дуала у гэтай афрыканскай краіне і там жа пачынала сваю кар'еру. Гуляючы ў клубе Кайман Філес Дуала. Ну і паглядзім мы за яе дэбютам на беларускіх футбольных палях. Вось зараз першае крананне мяча адбылося, але ж дынамаўкі мяч хуценька перахапілі. Разгортвае сваю атаку Дынамо БДУФК, разгортвае не вельмі дакладна. Чедайво не атрымліваецца ў яе адразу пракінуць мяч супраць Дар'і Манюковай. Зараз менавіта па 17-м нумары вельмі актыўна пачынае працаваць гэта камерунская легіянерка, але ж Манюкова першыя дуэлі у афрыканкі выйграе.
Кавальчук. На Капустіну гуляє. Та, далее на Горшкову. 70-я хвилина у нас з вами іде. Моцны закид наперад. До Вацура мяч не доходит, але Дынамо БДУФК зарабляе аут на свою карысць. Сіняўская аддае права на выкананне гэтага стандарта Зарыне Капусцінай. Зноў жа Капусціна. Чарлёнак. І Чдайво зараз перамяшчаецца ў зону, дзе знаходзіцца у нас Дар'я Горшкова. Не самая простая роля у афрыканскай нападніцы Нафтана. Тым часам удар па воротах. Яшчэ адна папярэчына. І дынамаўкі двойчы на сваім стадыёне трапляюць у каркас сваіх жа ворот. У гэтым матчы Прыходька рыхтуецца да удара ад ворот. Ну а мы тым часам будзем назіраць за новай футбалісткай у складзе Нафтана. Карына Станкевіч у нас усталёвае мяч, і будзе менавіта яна выконваць гэтую перадачу наперад. Чарлёнак. Завадская. Яшчэ адзін закід. Чдайво выйграе барацьбу у Горшковай, але ж скідка атрымалася дакладна на Ганну Піліпенка. Манюкова. І вось так трохкутнікам дынамаўкі з-пад прэсінгу адной суперніцы выходзіць. Капусціна аддае перадачу на партнёрку. Недакладна дзейнічае Віолетта Вацура. І вось зараз Дар'я Горшкова выбягае занадта моцна з пазіцыі, але ж Зарына Капусціна дапрацоўвае гэты эпізод за партнёрку. Манюкова. Горшкова. Перадача далей. Капусціна. Чарлёнак. Чарлёнак. Мяч прытрымлівае. Аддае на Капусціну. Капусціна далей на Манюкову. Зноў жа Манюкова з мячом. Перадача ў бок Капышы не праходзіць. І зноў Манюкова вымушаная вяртацца на сваю палову поля. Тут жа і Кацярына Кавальчук, якая перадачу атрымлівае. Тут жа і Дар'я Горшкова, якая далей з мячом сустракаецца. Капусціна. Зарына наперад. Сустракаецца з мячом Ціхамірова. Перадача ў штрафную. Піліпенка 2-0. Ганна Піліпенка афармляе дубль у гэтым матчы. Але ж пачынала атаку у нас Дар'я Манюкова, далей Кацярына Кавальчук, далей Дар'я Горшкова, далей Зарына Капусціна, Лія Ціхамірова, і толькі потым з мячом сустрэлася Ганна Піліпенка. Забівае Дынамо другі, ну а тым часам у новапалачанак яшчэ адна праблема ўзнікае. Александра Прыходька знаходзіцца на газоне. Зноў жа ёсць пэўныя праблемы са здароўем у галкіпера новапалачанак. Много сёння працы выконвае расійская абаронца варот. І чакаем мы яе вяртання ў гульню. Тым часам у нас змяняюцца лічбы на табло. І 73-я хвіліна становіцца шчаслівай для Дынамо БДУФК і канкрэтна для капітана гэтай каманды Ганны Піліпенка. Яна сёння у нас афармляе дубль. Яшчэ адна замена рыхтуецца у Нафтана. Каміла Расулова з'явіцца на полі, футбалістка з Таджикістана. І будзем глядзець, каго яна памяняе. Ёсць час размяцца у Расулавай. І што тычыцца гэтай футбалісткі, то у яе, скажем так, прафесійнай анкеце Нафтан адзначыў, што гуляла яна у расійскім Сокале, пасля гэтага перайшла ў Страгіно, а апошнім часам гуляла за казахскі Акжэтпес. З'яўляецца яна
футболисткай нацыянальнай зборнай Таджикистана не толькі па футболе, але і па футзале. І гуляе яна яшчэ і у расійскіх чэмпіянатах па міні-футболе, гуляла да пераходу ў беларускі клуб «Нафтан Новополоцк» і стала пераможцам чэмпіянату Масквы трэцяй лігі сезона 22-23 ў складзе свайго універсітэта і таксама пераможца усерасійскага фінала па міні-футболе праекта «Міні-футбол» у ВНУ за 2023 год. Вось такая разнастайная футболистка у нас з'яўляецца на полі у бліжэйшую паузу. Ну а у новопалачанак разміналася і запасная галкіпер, але ж яе паслугі пакуль што не патрэбныя. Чакаем мы выхад Камілы Расулавай на футбольнае поле. Ну а тым часам Дынама БДУФК намаганнямі Аліны Харашчак і Ганны Сіняўскай захоўвае мяч. Чарлёнак аддае перадачу на Вольгу Капычу. Мякка наперад гуляе партнёрка на Сіняўскую. Сіняўская вуглавы для сваёй каманды зарабляе. І будзем глядзець за стандартам. Не вельмі ўдалая перадача ад дынамаўскай футбалісткі. Ну а мы бачым, што Расулава пакуль што апранула манішку, размінаецца, рыхтуецца да выхаду на футбольнае поле. Ну а тым часам Дынама рыхтуе падачу са стандарта. Пайшла перадача ў штрафную. Сутыкнуліся галовамі футбалісткі і вымушаныя новополоцкія дзяўчаты выносіць мяч па-за межы поля. Ляжыць на газоне хтосьці з абаронцаў гэтай каманды і таксама звальваецца Вікторыя Сідарчук. Але Сідарчук, магчыма, проста адпачнуць. А адна з футбалістак, якая лінію абароны прадстаўляе, пакуль што знаходзіцца на полі. Там і Станкевіч, там і Прыходзька каля эпізода. І, магчыма, прыйдзецца прытрымаць замену Камілы Расулавай, бо можа Нафтану спатрэбіцца і іншая опцыя на футбольным полі, опцыя у лініі абароны. Пакуль што чакаем мы працы медыкаў. Нешта абгрунтоўваюць новополоцкія дзяўчаты у невялічкім гуртку з 4 футбалістак. Бачу я там Сідарчук. Бачу я у гэтым невялічкім коле і Дар'ю Лічманаву. І яшчэ 2 футбалісткі былі каля эпізода. Ну а тым часам выводзяць у нас па-за межы поля тую дзяўчыну, якая атрымала пашкоджанне пры падачы вуглавога. Ну а Зарына Капусціна зараз распачынае гульню пасля стандарта. Чарлёнак. 11-10 у нас пакуль што становішча. Удар па варотах ад Чарлёнак здалёк, але ж гэта міма створа. Будзем глядзець, калі падраўняюцца у нас склады каманд. Расулава пакуль што ўсё яшчэ ў манішцы. І незразумела, ці з'явіцца яна зараз на полі. Калі прыкладна хвіліну другую таму гэта было 100%, то зараз чакаем. Вяртаецца на газон новополоцкая футбалістка. Была гэта Ілона Ілегіёнова, 11 нумар. І ўсё з ёй добра. Можа яна гульню працягваць. І бачым мы, што займае сваё месца на полі. Тым часам Нафтан выканаў падачу са стандарта. Перахапілі мяч футбалісткі Дынама. Сіняўская прайграла барацьбу суперніцы. Спрабавала там ужо праз парушэнне спыніць гэтую атаку, але ж сыходзіць мяч па-за межы поля.
не паспявае Чадайво яго захаваць у гульні. А мы зазначым, што ўжо хутка перапыніцца наша жаночая ліга на міжнародную паўзу, бо хутка нас чакае выступ па зборнай Беларусі. Ужо на пачатку красавіка наша каманда пазмагаецца ў лізе нацыі супраць Фінляндыі і Сербіі 4 і 8 красавіка. Адбудуцца гэтыя матчы і адразу шэраг футбалістак мінскага «Дынама» будзе на гэтыя матчы выкліканы. Напрыклад, у пашыраным спісе ад Уладзіміра Шындзікава, які момант у нас узнікаў зараз у «Дынама», але ж Прыходзька ўсё ж такі здолела мяч захаваць. У поўным спісе, ўжо не будзем казаць пра расшыраны, можам мы пабачыць Зарыну Капусціну, Дар'ю Манюкову, Вольгу Капышу. Можам таксама пабачыць Аліну Харашчак. І вось гэтыя дзяўчаты з «Дынама» БДУФК будуць прадстаўляць нашу нацыянальную каманду на наступных матчах, якія адбудуцца ў Італіі. 4 красавіка пройдзе сустрэча са зборнай Фінляндыі, 8 са зборнай Сербіі. Як мы казалі, не забывайцеся падтрымліваць і нашу зборную, не толькі сачыць за Макслайн жаночай лігай, ну а тым часам «Дынама» БДУФК рыхтуе у нас замены. І скажам мы з вами, што з'яўляецца на футбольным полі Рэната Каліноўская. Все ж таки не Рэната Каліноўская, бачым мы Ангеліну Вашчук. Але ж за такой вось велізарнай касой прыкрыўся нумар. Аліну Харашчак яна мяняе, і Ганна Пуцыковіч з'яўляецца на полі замест Вольгі Капышы. Такія замены ад «Дынама» БДУФК. Рэната Каліноўская гэта адна з тых дзяўчат, якія выхоўваліся дынамаўскай акадэміяй. Ну, а Ганна Пуцыковіч, футбалістка, якая таксама выйшла на замену, апошнім сезонам прадстаўляла ў нас каманду АБФФ У-19. Дагэтуль Пуцыковіч гуляла за дзяржаўнае вучылішча алімпійскага рэзерву, а да паступлення ў гэтую навучальную установу яна гуляла за моладзевыя каманды брэсцкага «Дынама» і брэсцкага цэнтру алімпійскага рэзерва. Як і Ганна Піліпенка, з'яўляецца яна выхаванкай футбола заходняга абласнога цэнтру. І вось у нас у дынамаўскай атацы, па сутнасці, зараз дзве брэсцкія футбалісткі знаходзяцца. І яшчэ адна замена адразу ў складзе «Дынама» рыхтуецца. 84-я хвіліна ў нас з вами ідзе. Александра Тарадуда знаходзіцца у нас на броўцы. Дзяўчына, якая таксама апошнім сезонам гуляла за АБФФ У-19. Мяняе яна Дар'ю Гаршкову. Ну, а што тычыцца Александры Тарадуды, то да таго, як перайсці у базавы клуб нашай юніёрскай зборнай, яна была прадуктам акадэміі «Дынама» Мінск. Манюкова ляжыць на газоне, трымаецца за нагу, і чакаем мы развіцця падзей. Пакуль што не можа 17 нумар «Дынама» узняцца на ногі. Выбіваюць футбалісткі у блакітных цішотках мяч па-за межы поля, каб даць дактарам магчымасць уступіць у гульню.
І зараз галоўнае, каб нічога сур'ёзнага не было з Дар'яй Манюковай. Здаецца, просто гульнявы кантакт, здаецца, просто барацьба. Але ж бывае так, што з простай барацьбы у нас выходзяць сур'ёзныя пашкоджанні. Атрымлівае патрэбную дапамогу Манюкова, уздымаецца на ногі і пакуль што без буцы адпраўляецца яна па-за межы поля. Пакуль што будзе яна атрымліваць дапамогу каля лаўкі сваёй каманды. Апладысменты дынамаўскіх заўзятараў для Дар'і Манюковай. І вяртае 17 нумар бела-блакітных абутак на ногі. Будзе яна працягваць гульню, замена не спатрэбіцца, і пакуль што новапалачанкі дзейнічаюць у большасці. Бабко. І, магчыма, Чдайво з гэтага. Перадача. Дынама разганяе Дынама разганяе сваю атаку, але ж Пуцыковіч не здолела дакладна мяч апрацаваць. Выбілі ў яе з-пад нагі яго суперніцы. І рыхтуецца ў нас яшчэ одна атака Дынамо БДУФК. Чарлёнак. Пайшла перадача на Александру Тарадуду. Піліпенка. Зноў жа Чарлёнак. І працягваем сачыць Вашчук. Піліпенка. Піліпенка спрабуе прабіць, але ж не атрымліваецца. Блакуецца гэтае намаганне. Ганна Піліпенка зноў жа з мячом. Моцная перадача і не паспявае да гэтай спробы. Адна з яе партнёрак Зарына Капусціна, якая памяняла край поля. І зараз будзем назіраць ужо за новапалачанкамі. І за іх ударам ад варот Карына Станкевіч зноў жа яго выконвае. Выходзіць мяч па-за межы поля. І гэта аут на карысць Нафтана. Вярнулася на лаўку запасных сваёй каманды Каміла Расулова. Усё ж таки прытрымалі замену трэнеры. І зараз не карыстаюцца памылкай Піліпенка новапалачанкі. Яшчэ і парушэнне правілаў не зарабілі ў гэтым эпізодзе. Дынамо ўляціць у сваю атаку. Капусціна, Чарлёнак. Чарлёнак прабівае па варотах і Прыходзька пераводзіць мяч на вуглавы. Што тычыцца наступных падзей, то новапалачанкі у нас распачнуць шлях у Кубку Беларусі ўжо ў красавіку месяцы. 5 красавіка адбудзецца сустрэча Нафтана і ДЮСШ Палес ДУ. Ну а Гомель разгуляе сваё права гуляць у наступнай стадыі Кубка з футбольным клубам Белшына. Што тычыцца календару чэмпіянату, то, як мы ўжо казалі, перарываецца ён на міжнародную паўзу. Вернецца наш чэмпіянат 12 прыкладна красавіка. І што тычыцца наступных матчаў каманд, то Нафтан наступным турам будзе адпачываць. Закід з вуглавога ні да чаго не прыводзіць. Ну а Дынамо БДУФК паедзе ў госці у іншы раён Мінска, паедзе ў госці ў Лошыцу на стадыён футбольнага клуба Мінск, дзе ў нас адбудзецца жаночая беларуская класіка. Футбольны клуб Мінск Дынамо БДУФК. Заўсёды цікава, заўсёды напружана. Ну а тым часам у нас падача з вуглавога, падача з краю поля. Сіняўская прабівала, і 3 хвіліны дадаецца ў нас да асноўнага часу другога тайма. Но падача у нас была нібыта з вуглавога. Сіняўская галавой згуляла, і Карына Станкевіч будзе
у нас выконваць гэты удар ад варот. Забрала гэтае права Александра Прыходько. Ўсё ж таки, магчыма, не ўсё на 100% добра са здароўем у галкіпера новапалачанак. Піліпенка, Капусціна, Чарлёнак, Вашчук. Падача ў штрафную не праходзіць, і ў нас іншая футбалістка новапалачанак з'явіцца на футбольным полі, дарэчы. Не Каміла Расулова, а з'явіцца на полі Уладзіслава Камінская. Тым часам ляжыць у нас на газоне новаполацкая футбалістка. Рыхтуецца Камінская выйсці на футбольнае поле. І будзем глядзець мы за тым, як сябе яна праявіць. Апошнімі хвілінамі, апошнімі секундамі але ж у нас невялічкая пауза на тое, каб атрымала дапамогу адна з футбалістак новаполацкай каманды. Уладзіслава Камінская з'яўляецца выхаванцам новаполацкай футбольнай школы. І з'яўляецца вось яна на футбольным полі. Апошнім часам гуляла яна за каманду Нафтана да 17 гадоў, прымала ўдзел у міні-турніры Алімпійскія дні моладзі. Там адзначалася забітымі галамі у вароты Віцебска, у вароты каледжа. І гуляла яна і ў складзе Нафтана да 17 гадоў у жаночым першынстве да 17 гадоў, будучы асноўнай футбалісткай сваёй каманды. Мяняе яна Крысціну Паслед. І такім чынам мы з вами канстатуем, што ці не першая выхаванка новаполацкага футбола у сённяшнім матчы з'яўляецца ў складзе Нафтана. Выходзіць на поле 24 нумар, но у нас усё менш і менш часу застаецца да сканчэння ўжо і дададзенага да тайма нумар 2. І будзем глядзець мы за атакай Дынамо БДУФК. Вашчук. Адгулялася яна на партнёрку. Гэта Александра Тарадуда. Чарлёнак. Моцны перавод на Зарыну Капусціну. Капусціна працоўвае вось так. Добра, пятачкай гуляе на Сіняўскую. Сіняўская праходзіць, прабівае па варотах і літаральна сантыметраў не хапае Ганя для таго, каб забіць. Ну а на гэтым ставіцца ў нашай гульні кропка ад Валянціны Сакаловіч. 2-0 Дынамо БДУФК перамагае новаполацкі Нафтан. Па голу у кожным з таймаў забіла за Дынамо яе капітан Ганна Піліпенка. І на гэтым мы з вами будзем развітвацца. Дынамо, як і Магілёўскі Дняпро, набірае 100% пунктаў. Мінск у 3 турах набірае 7. І пакуль што у нас трохуладнасць у турнірнай табліцы. Гараджанкі на першым месцы, Дынамо БДУФК на другім і Дняпро на трэцім. На гэтым будзем мы з вами развітвацца на некалькі тыдняў з пункту погляду жаночай лігі. Ну а хутка ў нас будзе стартаваць і Макслайн першая ліга і аднаўляцца БТР вышэйшая. На гэтым кажам вам да пабачэння, да сустрэчы на беларускім футболе. Працаваў на матчы для вас каментатар Іван Міцкевіч і буду з вами сёння развітвацца. Да пабачэння.